Усім прывітанне, пачынаем эфірны дзень і нават эфірны тыдзень на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, а моя сённяшняя госця фем-актывістка, гендерная экспертка Наста Базар. Вітаю, Наста. Вітаю. Мы сёння, Наста, будзем з табой размаўляць пра ўразлівыя групы ў эміграцыі, а ва ўразлівую групу можа патрапіць, у прынцыпе, кожны чалавек, хаця, канешне, уразлівыя групы тут можна пералічваць і пералічваць. Гэта і самотныя маці з дзецьмі, гэта і прадстаўнікі ЛГБТК супольнасці, гэта і пенсіянеры, гэта і палітвязні, ну і спіс можна працягваць. Ты таксама патрапіла ў гэтую групу. Ну, ты нават... Як мне з гэтым? Глядзі, па-першае, адразу прапаную замяніць слова самотная маці на самастойная. Самастойная маці. Розніца вялікая. Па-другое, у мяне дрэнныя навіны. Усе, хто выехалі вымушана, это таксама вельмі ўразлівая група. Вымушаная эміграцыя — гэта уразлівы стан, гэта не тое, што чалавек выбірае, там, рыхтуючыся і так далей. Вось, далей ўжо ідзе інтэрсекцыянальнасць, то бок перасячэнне, перакрыжавання гэтых уразлівасцей. Зразумела, што там, не ведаю, чалавеку пенсійнага ўзросту без пенсіі за мяжой складаней, чым, напрыклад, не ведаю, там, мне прадстаўніца ЛГБТК, якая можа працаваць, альбо, напрыклад, самастойнай маці складаней, чым сям'і, дзе ёсць два дарослых, якія зарабляюць. Таму тут цяжка мерацца, типа, каму складаней. У мяне, хутчэй, мэта ўвогуле сённяшняга там майго візіту да вас, дзякуй вялікі, што запрасіла, гэта успомніць пра тую самую ўзаемапавагу і ўзаемадапамогу. Таму што можа быць па-рознаму дрэнна. Нехта вельмі вялікая зараз праблема з ментальным станам у людзей. І, я ведаю людзей, якія проста не могуць нешта рабіць нейкі перыяд часу. Так, гэта пытанне. Калі гэта цягнецца некалькі год, калі людзі ідуць па трэцяму кругу, па колу, па ўсім фондам і збіраюць грошы, тут устае таксама пытанне да нас як да грамадства, што рабіць, калі гэта насамрэч немажлівасць. Альбо, напрыклад, залежнасці. Ёсць людзі з алкагольнай залежнасцю, з наркатычнай залежнасцю. І мы, як грамадства, тады што? Машам рукой, кажам, дык і всё, ці мы ўсё-такі спрабуем нешта з гэтым зрабіць. Таму для мяне пытанне галоўнае у тым, каб заставацца на светлым баку, каб бачыць свае прывілеі і мець магчымасць імі дзяліцца, але абавязкова не ў шкоду сабе. Ну, давай, з твайго кейса пачнем, так? Ты папрасіла пра дапамогу. І на цябе, канешне ж, адразу накінуліся. Ну, канешне, так заўсёды. Не, па-першае, я зразумела адну рэч. Першае, любая персона, якая становіцца публічнай, будзе падвержана любому, хейту, гэта заўсёды. То бок, хто б гэта не быў, я не ведаю ніводную публічную персону, мужчыну, жанчыну, неважна, любога гендеру, я не ведаю публічную персону у журналістыцы, у НДА-сектары, у палітыцы, каб вось былі толькі пазітыўныя водгукі. Усё роўна знойдзецца нехта, каму нешта не спадабаецца. І гэта нармальна. Для мяне ненармальна вось эта межа паміж выказваннем сваёй пазіцыі і дыскрымінацыяй альбо прыніжэннем. І проста гэтым трэба заняцца. Мне здаецца, трэба адзін паказальны такі кейс, каб усё змянілася. Таму што я думаю, што нават тыя каменты, якія ў мяне ёсць, цалкам магчыма з імі пайсці ў паліцыю. Так, гэта кібербулінг, гэта не тое, што лёгка давесці, растлумачыць і так далей. Але мне здаецца, што калі яшчэ за газлайтинг наўрад ці будзе нейкае адміністратыўнае пакаранне, то вось канкрэтна дыскрымінацыя, прыніжэнне, гэта ўжо можна паспрабаваць, не паспрабаваць, а можна пачытаць закон проста і даведацца, што гэта вообще-то нехарошо. І калі людзі пішуць пад сваімі імёнамі, там было пару, канешне, такіх людзей, якія незразумела, хто пад імі, некаторых я ведаю, некаторых не, і самы такі дыскрымінуючы і проста, жахліва брыдкі камент, ён ад чалавека, якого я не ведаю, хто за гэтым аккаунтам скрываецца. Вось, але ёсць людзі, якія прям пад сваім імём пішуць, якія абясцэньваюць, якія называюць не сваімі словамі тое, што адбывалася. І, у мяне пытанне, для чаго? Я ведаю часам, для чаго, таму што гэта вельмі цікава потым назіраць, там, ісці на, не ведаю, на старонкі гэтых людзей,
у Фейсбуку альбо чытаць пра гэтых людзей інтэрв'ю. І калі да мяне прыходзіць мужчына, які дазваляе сабе ў інтэрв'ю сказаць, дык а як я магу забяспечваць дзяцей, тут у Варшаве самому пражыць можна, а дзеці міжкватэру і так далей. І гэта кажа чалавек, які развёўся, і 5 яго дзяцей жывуць з жонкай ягонай былой. То бок ён не саромецца сказаць прама ў эфіры, што ён не можа ўтрымліваць дзяцей у той час, як яго жонка утрымлівае гэтых дзяцей. І гэты чалавек прыходзіць да мяне ў каменты і кажа, што ёсць падпрацоўка ў начных клубах, начная. Ну што я магу сказаць? Ну, як я магу гэтага чалавека ўспрымаць усур'ёз? Ну, калі ён адкрыта кажа, што ён не утрымлівае сваіх дзяцей, а прыходзіць да жанчыны і кажа, што і рабіць. Вось. Ну, конечно, даходзіць да смешнага, тому што, безумоўна, заўсёды вінаваты ахвяры, не толькі мужчыны, і не толькі жанчыны, але мужчыны. Вось, самы, конечно, такі пацешны камент быў, это не трэба было нараджаць. Ну, прабачце, я 16 год назад не падумала, што не трэба было нараджаць. Ой, у вас не спытала. Вось, але, ну, назіраць. Некаторыя пішуць прям нават выразку ўзялі з майго удзелу ў перадачы Жені Сугак, мне тоже не нравится, дзе я кажу про тое, што патэнцыйна, на жаль, гэта праўда, патэнцыйна, як бы большасць мужчын я ўспрымаю як агрэсараў. І гэта вельмі такая, ну, непрыгожая фраза, да, это як это так все. Але калі потым здараецца нешта, тады што мы кажам? А чаму ты не падумала? Чаму ты пайшла ўначы адна? Чаму ты выйшла замуж? Чаму ты выйшла замуж? Чаму ты нарадзіла? Да, чаму ты кароткую спадніцу апранула і так далей. То бок трэба проста прызнаць, што ў гэтым свеце жанчына будзе заўсёды вінавата. Вось. І калі я заходжу на сторонку да гэтага чалавека, а ў яго проста, ну, десяткі пастоў пра тое, якія жанчыны дрэнныя, ну тады я разумею, што ну, гэта ж не пра мяне, гэта пра гэтага чалавека. Вось, калі у вас ёсць жаданне дапамагчы, дапамагайце, калі няма, не. Я за дыскусію, дакладна. Там былі і знаёмыя мне людзі, якія пісалі каменты. І калі, ну, чалавек кажа, што вось для мяне гэта не окей, а як бы, ну, давай падыскутуем. Гэта адна гісторыя. Калі чалавек прыходзіць і кажа, што так нельга, таму што ты дрэнная, ну тады ў мяне пытанне, пра каго чалавек кажа. Вось, ёсць гісторыі, калі я бачу, што людзі самі ў цяжкай сітуацыі, але яны ніколі не спытаюць дапамогі. Ну так, і таму яны таксама цябе хейцяць, таму што я ж не магу, я ж тут вось стараюся, што заўгодна раблю. І пры гэтым я хочу сказаць, што няма той сітуацыі, якая б задаволіла ўсіх. І тут для прыклада якраз я хацела на пачатку інтэрв'ю гэтага эфіру сказаць, каб потым яно не згубілася. Зараз ідзе збор на байсолі на Дар'ю Афанасьеву, Дафна, гэта блогерка. Была у нас на мінулым тыдні. Супер. І вось яна якраз 1 красавіка будзе год, як яна выйшла з калоніі, адседзеўшы там 3 гады. І вось на яе ідзе збор зараз на байсолі. Калі ласка, данаце, это будзе супер, палізняволеная. Што мы чытаем у каментах? Яе, мабыць, добра кармілі ў калоніі, бо яна шмат важыць. Ну, сур'ёзна. Альбо што мы бачым у каментах пад там сторыс альбо пастамі Вадзімаці, беларуска-гродзенскага блогера, які 3 гады адсядзеў у калоніі. Што ён не выглядае на хворага чалавека. У яго онка, у яго грыжа, ён зараз будзе рабіць аперацыю. Якія гэтыя людзі, як людзі, гэта іншае пытанне. Мы можам супадаць ці не супадаць як бы поглядамі, каштоўнасцямі. Але сітуацыя палізняволення, сітуацыя нейкай праблемы, гэта па змоўчванню для мяне, ну, як бы прычына падтрымаць. Не, і там нават, то што казаць тады пра мяне, калі я, ну, як бы здаровая і не палізняволеная, то ж, канешне, расчленіць, як я пасмела. Як ты пасмела? Чаму ты вырашылася на гэта? Ведаю, што я вось таму каментую так упарта, прычым мяне вельмі здзівіла, таму што насамрэч гэта маленькая колькасць таго, колькі людзей адклікнуліся і адрэагавалі. На Баймі кофе можна пакідаць каментары, і там былі суперцудоўныя каментары кшталту «Мне аплацілі курсы моўныя, але мне не патрэбна, у мяне няма патрэбы, каб мне нехта аплаціў, таму я вырашыла, што гэтую суму я захачу каму-небудзь аддаць, і вось я пабачыла ваш пост». Альбо самы лепшы камент ад беларуса «Перажылі лета гарачае, перажывем і гаўно сабачае». Вось, але мне напісала вялікая колькасць людзей, якім я некалі дапамагла. І з некаторымі, гэта не адзін чалавек, у мяне перапіска была да гэтага толькі адна у 22-м годзе у сакавіку. Гэта людзі, якім я дапамагала выязджаць з Украіны. Это людзі, некаторым я дапамагала адаптавацца, дапамагала шукаць жытло. І зараз гэтыя людзі пішуць мне, я прачытала, я хачу вас падтрымаць.
І гэтага светлага і добрага шмат болей. Безумоўна, мяне падтрымліваюць мае калежанкі, некаторыя з іх я ведаю, што самі таксама з'яўляецца не тое, каб у суперкласным становішчы. Мне было супер цёпла, і для мяне гэта таксама вельмі паказнік такі класны вось гэтага разумення сястрынства. Мы можам быць з адной не згодна. У нас шмат вельмі дыскусій наконт розных тэмаў у фемінізме, але адна з моих калежанак падтрымала мяне часткай сваёй прэміі. Ну, то бок, для мяне вось гэта ЛГБТК тусоўка таксама падтрымлівае. Ну, то бок абсалютна розныя людзі, і гэтага шмат болей. І што мяне вельмі здзівіла, я не чакала, у інстаграме у мяне было адно паведамленне ў прыват негатыўнага характару, і ўсё. У каментах як бы там няма нічога, гэты пост, я гляджу, зараз ён хутка паб'е па праглядах самы мой да гэтага вялікі, больш праглядаемы пост, а да гэтага гэта быў год назад, вось гэты кароткі рылс, калі пад навінай пра згвалтаванне пішуць, няма было чого гуляць самой, а трэба пісаць хопіць гвалціць. Вось у яго было вельмі крануло гэты пост людзей. Зараз вось пабівае вось гэты мой жабрацкі, як называюць пост. Вось, а ў Фейсбуку так, я прям здзівілася. То бок настолькі розная аўдыторыя ў інстаграме, ў Фейсбуку, я нават не чакала, што столькі будзе вось негатыву. Ну, як бы як ёсць. Чаму? Чаму так здарылася і чаму я пра гэта гавару? І калі што, в першую чаргу я іду на інтэрв'ю дзеля того, каб гаварыць пра ўсіх, а не пра сябе. Это так, некаторыя перажываюць, што я яшчэ плачу, хожу па інтэрв'ю. Бачыце, не плачу, усміхаюся вам і зычу вам добра, шчыра. Дык вось, ситуация склалась такая, что у такую, я зразумела, что такую ситуацию может потрапить абсолютно любая, просто усе мы паўтаруся ў разлім становішчы, тому что мы не дома, часцей за ўсё у нас няма свайго жытла, гэта арэнднае жытло, часцей за ўсё мы абмежаваны, і гэта так, гэта наша адказнасць вывучыць мову, краіну, у якой мы жывем, але у таких, напрыклад, вузкіх спецыяльнасцях, як журналістыка, ну, вывучыць мову настолькі, каб ужо быць журналісткай на другой мове, гэта трэба як бы можа і не 4 гады. Але калі што, то я польскую ведаю. Я польскую ведаю з дзяцінства, бо я нарадзілася ў гародні, і я магу працаваць на польскай, і я рассылала рэзюмэ, у тым ліку польскія фірмы, карпорацыі і так далей. І у мяне ёсць дамова зараз ужо з адной польскай праваабарончай арганізацыяй. Мы плануем супрацу, маю надзею, што на хутка пачнецца. Вось, але гэта не Трамп віновен, адразу скажу. Не, ну, уплывы, канешне, ёсць. Это пачалося раней, это пачалося ў студзені, і я не зразумела, якім чынам, тому што у мяне было ўражанне, што просто такой перыяд зачыненых дзвярэй. Просто куды я не шла, паўсюль зачыняліся дзверы. Я не адмаўляю сваёй адказнасці ў тым, што мой вобраз публічны, ён даволі шмат для каго, ну, ён палохае. Альбо як бы не хочуць людзі такіх людзей да сябе ў каманду. Трэба за гэтым нешта рабіць, я высновы зрабіла. Але так атрымалася, што так, што ў студзені я зарабіла менш, чым я павінна зрабіць, і чым я зарабляла, што самае галоўнае. У нас ёсць пазыкі, я не буду хлусіць, гэта абсалютна нармальна ў сітуацыі міграцыі, і дзякуй вялікі тым жанчынам, якія нам пазычылі, і гэта распісана як крэдыт па месяцах, мы штомесяц аддаем, і ўсё было пралічана без вось гэтай калапса гэтага. Пры гэтым мы працавалі, мы нармальна як бы жылі, і пераязджаючы ў Варшаву мы адмыслова шукалі вялікую кватэру, таму што мне 2 дзяцей, на той момант яны былі хомскулілі, мы працавалі з дома, то бок 4 чалавекі ўвесь час знаходзяцца дома, і гэта немагчыма, калі ў цябе аднушка ці двушка, ну немагчыма. Плюс я разумею, што зараз я гучу як типа іш захацела, але для мяне, як для маці, я зразумела, што вялікай палёгкай, карацей, розныя пакоі для дзяцей вырашаць 90% пытанняў, ну шчыра. 90% пытання іх развіцця, іх сварках і так далей. І мы, як бы, ацэньваючы свае даходы, ацэньваючы сваю працу, абсалютна спакойна прымаючы рашэнне. Так, мы не разлічылі пераезд, ён пацягнуў болей, чым трэба, таму з'явіліся пазыкі, якія мы аддаем. Але
агулам вось у нас ёсць заробак, у нас на працягу 4 год мы зарабляем такую суму, каб дазволіць сабе зняць кватэру. І мы яе знялі. Так, безумоўна, зараз вельмі трыгерыць людзей, асабліва калі некаторыя медыа любяць пажаўцей і выносяць менавіта ў загаловак слова чатырохпакаёвае, а замест жонкі пішуць прынцыпова партнерка. Мне цікава пытанне, калі ж беларускія медыа незалежныя, дэмакратычныя перастануць пужацца слова жонка у дачыненні да іншай жанчыны. Не ведаю, можа, яны выправілі, я папрасіла, але на той момант не. І ўсіх зачапілася эта чатырохпакаёвая кватэра. Ну, прям вось як я пасмела. Але праблема ў тым, што з'ехаць зараз на некую таннейшую кватэру, гэта будзе яшчэ даражэй. Таму што гэта каўцыя, гэта перавоз рэчаў, гэта выплата пазыкі той і аплата новай кватэры. І гэта немагчыма. І зноў-такі, разумеючы, а што далей? Разумеючы, што далей у мяне ёсць ужо прапановы супрацу, у мяне ёсць ужо дамова супрацу, у мяне ёсць план, як я сама буду зарабляць грошы. Мае непасрэдна паслугі, як я буду прапановаць. Разумеючы, што проста гэта вось ёсць дзірка. Мы пайшлі ва ўсе банкі магчымыя. У 7 банках нам была адмова. Калі некаму далі крэдыт, напішыце, калі ласка, у якім банку, якія у вас умовы, таму што пры умовах часовай карты побыта ІП амаль, дзявальнасць гаспадарча амаль 2 гады, даволі вялікія як бы падаткі і ЗУС, вось з гэтымі ўсімі умовамі нам не далі крэдыт. І ў некаторых банках прама кажуць, таму што вы замежнікі. У некаторых банках пайшлі на размову, я кажу, што ці правільна я разумею, таму што такая сітуацыя склалася, што шмат людзей прыехала, шмат панабірала крэдытаў, не выплачваюць. Яны кажуць так. Я кажу, окей, толькі што далей мы будзем рабіць, да? То бок тыя, хто панабіралі, з'ехалі і не плацяць, а тыя, хто засталіся і плануюць тут жыць, плануюць тут працаваць, ужо працуюць, да, плацяць падаткі, не могуць взяць. На што мне сказалі, што такіх зваротаў ўсё больш, таму хутчэй за ўсё у хуткім часе гэта зменіцца, і гэта таксама пытанне, што мы можам зрабіць. Мы можам пісаць у банк, што добры дзень, а ў мяне вось такая сітуацыя, я ўжо столькі-то год на ІП, у мяне такая-то карта побыта там часовая ці сталая. Я б хацела взяць крэдыт. Чым больш такіх зваротаў будзе, тым больш будзе зразумела, што людзі, якія тут жывуць, працуюць, маюць карту побыта яшчэ на некалькі год наперад, то бок заўтра наўрад ці з'едуць, што варта гэта мяняць. Таксама мы шукалі, безумоўна, грошы пад адсотак, але я разумею людзей, што, па-першае, не ва ўсіх яны ёсць у эміграцыі, а па-другое, абсалютна разумею людзей, у якіх ёсць грошы і вялікія грошы, яны не даюць у пазыку. Абсалютна няма праблемаў, няма як бы прэтэнзіяў. І вось адзін з такіх чалавек людзей і сказаў мне, што типа, слухай, я не дам у пазыку, але зрабі збор, я заданачу і як бы ну там перакіну гэты пост таксама далей. У прынцыпе, да апошняга цягнула. Вось пакуль да, шчыра, калі я пабачыла эту паперку, типа вызванне на выселенне, я такая... Гэта, типа, папярэджанне, так? Папярэджанне, прадсудзебнае папярэджанне. І, ну, пры тым, што ў нас даволі добрыя ўмовы ў плане, што гэта бюро, гэта не гаспадары, мы з імі ў добрым кантакце, і мы прасілі там растэрміноўку, яны нам далі вось да канца лютага, і вось пад канец лютага бах на табе. І ўсё, і тут такое пытанне, што сорамна, безумоўна сорамна, канешне, страшна, канешне, страшна. Хацелася справіцца самой, безумоўна. Ну, варыянты 2. Ну, іх больш, канешне. Выехаць, все роўна мець гэтую пазыку аплаціць. Куды? Ну, окей, я напрашуся у які-небудзь беларускі шэлтэр, хаця ён прадназначаны для палітзняволеных і там тых, хто тэрмінова выязджалі, да? На месяц-2. А далей? Знайсці далей таннейшую кватэру, але зноў-такі заплаціць там. Ну, то бок, гэта тая сітуацыя, якая... Прытым там же пытанне не толькі ў кватэры, я гэта напісала, але прынцыпова на гэта не звяртайце ўвагі, што проста здарыўся фінансавы калапс, які быў не прадугледжаны мной. Так, гэта мне урок, я буду гэта прадугледжваць, я б вельмі марыла і жадала б усім мець падушку бяспекі. Як толькі выйдзем на закрыццё базавых патрэбаў, адразу збярэм яе. Вось. Але мяне пытанне ў іншым. Ёсць людзі, якія гатовыя дапамагчы і падтрымаць. Ёсць людзі, якія лічаць, што гэта як бы не окей прасіць. Ну, дык не падтрымлівай. Вось гэта як бы рыса прыйсці, патаптаць, а потым праз некалькі каментаў, перапіскі становіцца зразумела, што чалавек сама ці сам ва ўразлівым становішчы і ніколі не наважыцца папрасіць пра дапамогу, тады мне пытанне, прабачце, а пры чым тут я? Калі вы не наважваецеся, у тым ліку, ну, з другого боку, я разумею, таму што такое, ну, як бы,
непрыемныя каменты як бы не ўсе хочуць іх чытаць, да, і не ўсе могуць іх вытрымаць, і некаторыя так і пісалі, што я менавіта за такіх каментаў не пішу. Калі мне чалавек прыходзіць і кажа, што є шмат сямей, якім трэба дапамога, а вы клянчыце грошы, я ім пішу, што менавіта за слова клянчыце вось гэтыя сем'і і не звяртаюцца па дапамогу. Ужо пра тое, што я зрабіла, наколькі гэта там каштоўна, не каштоўна, падлічыць мае грошы і все такое, дайшло до таго, што мяне пачалі пытаць пра аліменты і вось пра дзяцей. Так, там было, там... І гэта две тэмы, якія я просто, вось я трошку сказала у адной з газет, шчыра, таму што мяне просто ашарашылі чуткамі, якія ходзяць пра мой брак і пра тое, што мой былы муж багаты айцішнік. Вось, і я таму, мабыць, трошку зрэагавала, нешта сказала, але я зразумела, што не, я не буду ўвогуле чапаць тэму. Гэта закрытая тэма, не да абмеркавання. Две тэмы, гэта мой былы муж і гэта мае дзеці. Гэта не тое, на чым, варта, ўвогуле развадзіць хейт. Вось, вось так здарылася. Якія высновы можна зрабіць? Што я даведалася за гэты тыдзень? Што людзей, якія гатовы падтрымаць шмат больш, чым тых, которые гатовы прыйсці не падтрымаць, але абавязкова плюнуць, зняважыць, абразіць і гэтак далей. Это першае. Добрых людзей больш. Другое, я зразумела, ведаючы там вельмі шмат пра самападтрымку, там самаклопат і гэтак далей, я зразумела на сваёй скуры пра газлайтынг, і мне вельмі ёсць важная парада, калі, газлайтынг я перакладу, я думаю, што наўрад ці інфармацыйнай абслугай займуся, як некалі ў каментах некаторым мужчынам, якія мне пісалі. Гэта калі цябе прымушаюць паверыць, што ты не окей. То бок табе твае ж дзеянні прыпісваюць як дрэнныя і пераконваюць цябе, што гэта было дрэнна. Як, напрыклад, гэта ўжо год адбываецца з маршам па Лізы. Я дагэтуль атрымліваю, і зараз зноў яно ўсплыло, што гэта хайп на крыві, гэта хайп на мёртвых, я зарабіла на гэтым грошы. Не, я свае патраціла, у мяне была тада магчымасць, і я патраціла свае, і дагэтуль думаю, а ці варта было? Варта, канешне, але тым не менш. Вось гэта называецца газлайтынг. Калі проста перакручваюць і прымушаюць сябе думаць, што гэта не так. Калі мне кажуць, што я зарабляю на палізняволеных, ніводнага праекту мне не было аплачанага з працы палізняволенымі. Але я заўсёды буду на сувязі, калі да мяне звяртаюцца. Таму што пазваніць па весткам кватэры, знайсці кватэру, схадзіць, не ведаю, ва ўжон. Зараз у мяне ўжо няма на гэты рэсурс, але раней гэта рабіла. Да проста расказаць, што такое пецель мельдунак. Я сама памятаю, як я прыехала, і што гэта такое? Гэта такія простыя рэчы, якія не патрабуюць грошай, але патрабуюць часу. І я гэта рабіла і раблю дагэтуль, і у мяне дагэтуль ёсць са мной на сувязі і палізняволеныя, і тыя, хто вымушаны з'ехаць. Просто я гэта не публічу, я не раблю за гэта KPI, я не кажу, вось моя таблічка Excel, где написано столькі-то. Я ў былым годзе просто падлічыла, 2 разы я падлічвала. Один раз я падлічыла у сакавіку 22-го года, і гэта было больш за 1000 паведамленняў мне ў прыват. Таму што я завіла сябе як тая, хто дапамагае выехаць з тэрыторыі ваенных дзеянняў, і потым гэта вось тэма сексуалізаванага гвалту на вайне, і я вывозіла шмат жанчын з дзецьмі. І это былі гісторыі, калі мне жанчына піша, я ніколі не была за мяжой, украінка, у мяне 15-гадовая дачка, я не ведаю, як выехаць, я не ведаю, якую машыну сесці, я баюся. І гэта быў прастроены маршрут, дзякуючы тым, хто заставаліся ва ўкраіне, беларусы і беларускія. Людзі ехалі да Львова, у Львове было дзе пераночыць, Львова іх везлі на машыне да мяжы, з мяжы іх забіралі ўжо другія беларускі, і ўжо было вядома, куды ім ехаць, у якія шалтары засяляцца. І вось так я называю это палтаўская кампанія, таму што там было агулам, мабыць, 10 жанчын з дзецьмі па чарзе выязджалі. Вось тады я падлічыла, што гэта было больш за 1000 прыватных паведамленняў. Не на ўсе я паспела нават адказаць, некаторыя самі потым не выходзілі на сувязь, я маю надзею, што проста ім ужо не трэба было, а яны не змаглі. Вось, і ў былым годзе так я таксама трошку была ўражана, таму падлічыла, што толькі за вясну, вось з моманту запуска хэштэга «Хопіць гвалціць» было больш за 100 паведамленняў ад жанчын менавіта ў сітуацыі хатняга гвалту і сексуалізаванага гвалту. То бок праблема ёсць. Вось, гэта адзінае, што я падлічвала. Я не лічу гэта, я не называю гэта кейсамі, бо гэта людзі, гэта гісторыі. Я не публічу гэта, таму што, гэта не тое, на чым трэба хайпіцца. Хаця зараз мяне могуць у гэтым, улічыць, пахайпілась. Але калі я чытаю каментары, што я хайп лаўлю на тэме мёртвых, у мяне пытанне, а чаго вы выходзілі ў 20-м годзе? Дзеля хайпу? Ці таму, што вы ў гэта верылі? Чаму вы не можаце
дапусціць думку, што тое, во што вы верылі ў 20 годзе, таксама я верыла ў тое, што патрэбен быў гэты марш. Ну, гэта ўжо пытанне да людзей рытарычнае. Вось, што я яшчэ зразумела за гэты тыдзень, так, насамрэч, у НДА-сектары і ў медыа-сектары калапс, страшэнны, велізарны, і мне здаецца, гэта той самы час успомніць тую самую беларускую салідарнасць, якая ў крызісныя часы з'яўляецца. Ні адзін і ні адна чалавек мне напісалі, што яны на парозе крызіса бездомнасці, і я думаю, што гэта той самы час, як калі гэта было на пачатку паўнамаштабнага ўторгнення, калі людзі прапаноўвалі сваё жытло, пажыць нейкі час. Я думаю, што гэта той самы час, калі варта прапанаваць, і так я адразу скажу, што я не буду прапаноўваць, толькі таму, што в Украіне у нас пражыло 29 чалавек за год і 3, вясной 22 года у нас пражыло 30 чалавек. У вас дома? Да, ўсё, гэта, ну, гэта некамфортна маім дзецям, незнаёмыя людзі, гэта некамфортна маёй жонцы, якая не мае такой патрэбы, як я ў камунікацыі. Як бы я лічу, што я гэты, як бы, ўжо выканала гэты пункт. Але я ведаю, што ёсць людзі, якія гатовыя на гэта. І вось мне здаецца, што гэта той час, калі можна прапаноўваць пажыць нейкі час у сябе. Гэта той час, калі варта ў першую чаргу прапаноўваць працу, калі раптам у вас яна ёсць. Гэта адзінае, у чым я ніколі не магла дапамагчы, то з працай, тому што як бы самой бы мець стабільную. Вось, але калі у вас ёсць праца, гэта безумоўна запрашаць беларусаў, беларусак, людзей у эміграцыі, тому што зараз гэта людзі, вось з НДА-сектару, з медыа-сектара, это людзі у яшчэ большай уразлівасці, тому што, ну ладно, такія, як я, фрылансеркі, можна сказаць, сама вінавата, але калі людзі мелі стабільны заробак і не першы год, і ў адзін дзень гэта ўсё заканчваецца, ну тут як бы цяжка вінаваціць чалавека, чаму ты за 4 гады не вывучыла польскую, калі ты працуеш па-беларуску і цэлымі днямі размовляеш па-беларуску, сядзіш у студыі. Таму мне здаецца, гэта той момант, калі варта зноў успомніць пра салідарнасць, пра ўзаемадапамогу, ну так, open space. Вось, і гэта той час, калі варта прасіць дапамогі. І таму я так скрупулёзна адказваю на каментары. Дзякую усім, хто піша іх, у тым ліку негатыўныя. Дзякую, што павышаеце ахоп майго паста. Няхай больш людзей чытае каменты і бачыць, што не толькі ў іх ёсць суіцыдальныя думкі, не толькі ім цяжка, не толькі ім складана, але ёсць і такія людзі, і іншыя. І ў гэтай сітуацыі абсалютна нармальна папрасіць дапамогу. Што датычна да суіцыдальных думак, гэта такая трыгерная тэма, але гэта праўда, і ў мяне таксама былі, і я хочу нагадаць, што ёсць сервісы бясплатнай псіхалагічнай дапамогі, прынамсі, ну дакладна ўжо для журналістаў, журналістак, актывістаў, актывістак, а я лічу, што усе, хто прымалі ўдзел у 20 годзе, маюць права лічыць сябе актывістамі, актывісткамі, ёсць бясплатная дапамога псіхалагічная. Мне падаецца, што ўсе ўжо гэтую дапамогу прайшлі. Не. Не, я ведаю велізарную колькасць людзей, якія пра гэта альбо не ведаюць, альбо дагэтуль лічаць, што ім не дапаможа. І калі мы бачым гэта яшчэ ад публічных асоб, якія кажуць, я ніколі не быў, не была ў псіхолага і трэба спраўляцца самім, тады людзі думаюць, ну так і я тады спраўлюсь сам. Не. Калі гэта ёсць, ну то бок мы нават не бярэм тое, што ёсць, не кажучы пра тое, каб яшчэ і прасіць. Вось, таму мой прыклад, і я тут сёння не дзеля таго, каб мне данацілі. Дзякую вялікі за ўсе данаты, якія былі. Мы сабралі амаль тую суму, якая нам патрэбна. Просто для супакоення, не буду называць суму, каб не трыгерыць нікога, але для супакоення скажу, што яна дакладна меншая, чым некаторыя адносна нават нядаўнія зборы, вось, розныя на беларусаў, беларусак. Але нас 4. Таму маё сумленне чыстае абсалютна. Хочаш дапамагай, не хочаш не дапамагай. Я тут не дзеля таго, каб сказаць памажыце, калі ласка, але калі так, то дзякую. Я хутчэй тут для таго, каб падымаць гэтую тэму. Прасіць дапамогі, гэта нармальна. Так, вось давай пра гэта яшчэ пагаворым. Чаму нармальна? Чаму не варта гэтага баяцца? Чаму у нас вось ёсць гэты такі стрыжань, які нам не дазваляе гэтага рабіць? Слухай, ну, па-першае, я лічу, што гэта вот вывучаная бездапаможнасць, калі мы упэўнены, што нічога добрага ўжо не будзе, нас не чакае, і я думаю, што, канешне, вопыт 20-го году шмат каго падкасіў. З аднаго боку, ёсць частка людзей, якія працягвае на гэтым 20-м годзе ехаць, хаця тут пытанне не пра перагарнуць старонку, а пра прыпыніцца і сэнсаваць. Всё, гэта было, мы паспрабавалі, гэта было беспрэцэдэнтна. Я зноў забыла адсоткі, але я... Халера, 13, по-моему, адсоткаў насельніцтва выйшла. Я ведаю, што звычайна ў масавых пратэстах у краінах розных выходзіць да 7%.
у нас выйшла амаль у 2 разы больш. То бок гэта вельмі новая сітуацыя, новая гісторыя. І гэта нельга забываць, нельга перагарнуць старонку, нельга сказаць это ўсё. Але трэба зразумець, што тады мы паспрабавалі, но не атрымалася, дзе мы цяпер і што мы з гэтага пункту можам рабіць. Мажліва, перагледзець нейкія ўжо такія за 4 гады устойлівыя там, не ведаю, стратэгіі, да? Ну, тут ужо ў палітыку я не буду лезці, хапае у вас тут палітычных розных... экспертаў. Да, і, дарэчы, шмат хто з іх добрыя рэчы, як па мне гаворыць. Вось, тым не менш, мы навучаныя самі, вось самі сусамі, і я па сабе гэта заўважаю, напрыклад, кажу пра гэта таксама часта, зараз проста вось шчыра не хапае рэсурса і не хапае матывацыі рабіць гэта, таму што я хацела б гэта данесці да людзей, але у мяне няма зараз, ну, я зараз павінна зарабляць, а не займацца вось гэтым актывізмам. Я вельмі хачу паказваць польскія арганізацыі беларусам, таму што іх велізарная колькасць, і ўсе разы, якія я камунікавала за гэтыя 3 і колькі ўжо, і 3 года 4 месяцы ў Польшчы, заўсёды польскі НДА-сектар быў адкрыты для дапамогі. Мы не карыстаемся гэтай падтрымкай. Яны гатовыя, яны радыя дапамагаць. Мы не карыстаемся. Гэта датычыць і жаночых арганізацый, і арганізацый, якія працуюць з людзьмі з вопытам міграцыі, і арганізацыі, якія робяць нават проста бясплатныя варштаты, прыйсці, павышываць, пашыць, паклеіць, пазнаёміцца з людзьмі. Я бачу яшчэ таксама велізарны зараз запыт за гэты час, я таксама зразумела, велізарны запыт на камунікацыю, тому што грамадная праблема зараз ёсць это самоты. Я разумею, чаму, таму што калі мы толькі выехалі, мы ўсе былі заадно, не гледзячы на тое, што у нас маглі быць розныя меркаванні адносна розных тэм. Ну, адна тэма у нас у ўсіх абагульняе, да, але гэта не значыць, што у астатнім не аказваецца, што ЛГБТК трэба жэч на кастре. Ну, напрыклад, да. Але першы час мы былі ўсе разам, а цяпер ужо ўсё, 4 гады прайшло, 5 ужо амаль будзе, да, 4,5. Людзі пачынаюць кучкавацца па сваім нейкім інтарэсам і так далей, і вялікая колькасць людзей насамрэч засталіся самі з сабой. Гэта людзі без сям'і, напрыклад, без родных, без сяброў, без сябровак. І я бачу страшэнны запыт на камунікацыю, на вось гэта, што рабіць менавіта самотай, такі запыты ёсць. Вось, і пры гэтым я разумею, што бясплатных мерапрыемстваў, ну, прынамсі, давайте возьмем Польшчу, Варшаву, ну, просто да халеры, і ад НДА-сектару, і па розных накірунках. Я зразумела, нарэшце, фішку вялікай колькасці айцішніц. Амаль у кожнай другой ёсць нейкі свой праект кшталту трэнінгаў, лекцый, кніжнага клуба размоўнага і гэтак далей. Яны гэта робяць сабе ў задавальненне, яны робяць гэта бясплатна. Ну, то бок ёсць апка Locals, дзе можна самастойна зрабіць нейкае мерапрыемства, і людзі ўбачаць, могуць далучыцца, можна далучыцца да таго, што існуе. Там і польскамоўныя размоўныя клубы, і англамоўныя, і кніжныя, і што захочаш. Проста схадзіць разам папіць каву. Ёсць суполка Го на каву, я не ведала, беларуская, дарэчы. Ну, то бок ёсць, але людзі вось настолькі не бачаць ужо гэтых варыянтаў, што застаюцца сам на сам, не звяртаюцца з дапамогай. Ну і на жаль, усё больш зараз ідзе размова пра суіцыды, якіх стала шмат болей, таму што людзі не могуць знайсці выхад, не могуць знайсці варыянт, што яны могуць зрабіць у гэтай сітуацыі, і пры гэтым яны не просяць аб дапамозе. Чаму у тым ліку за вось гэтага хэйту? Ну, шчыра. Чым больш мы будзем хэйціць аднаго, ты не маеш права, ты недастаткова хворы, ты недастаткова церпіш, ты там ты не трэба было нараджаць, ты дрэнна развялася. Пакуль мы будзем гэта рабіць, усё больш людзей будзе у самоце, сам на сам, са сваімі праблемамі. Ну, гэта не прывядзе ні да чаго добрага. Па-першае, па-другое, калі мы хочам все-таки нешта рабіць і мяняць, то немагчыма мяняць гэта вось на гэтых, ехаць дагэтуль на гэтых, на гэтай матывацыі, там, рабіць, там, нават калі гэта шкодзіць мне самой, але працягваць рабіць і дапамагаць. Яно так ужо не працуе, да? І гэта, ну, элементарна, ну, типа, лагічна і выгадна падтрымаць людзей, каб яны закрылі мінімальныя базавыя патрэбы, каб яны маглі стаць актыўнымі, грамадска актыўнымі, каб яны маглі, ну, уключацца ў палітычную, актывісцкую дзейнасць. Таму вось чаму не звяртаюцца з дапамогай, я лічу. Цяжка, у нас тут ёсць каментары. Конечно, ёсць. Дзякуй вялікі, што пішаце.
не шмат, але, канешне ж, без такого каментара мы не маглі абысціся ў бедронцы, Уберы, у Болце. Шмат працы, гэта не тая сітуацыя, з якой нельга. А які там заробак, хай напішуць, калі ласка. Я хадзіла просто, калі што, я хадзіла у бедронку, у Жабку, і ведаю, які там заробкі, мне гэтага заробка не хопіць. Калі вы хочаце сказаць, што трэба жыць танней, скрамней, гэтак далей, на здаровечка. Я нажылася, я за гэтага у тым ліку выходзіла за тым годзе, я не хачу уціскацца, я не хачу абуваць лапці, я хачу жыць нармальна. І калі я кажу нармальна, гэта не значыць жыць за нейшы кошт. Я лічу, што я раблю да халеры, маё сумленне чыстае, і я разумею, што калі нехта там напісалі, там, знізіць патрэбы. Гайд магу напісаць, ну шчыра. Аскетызм, просто спачатку года гэта маё другое імя. Пачынаючы ад таго, што калі раптам у вас ёсць ванна, бо не ва ўсіх ёсць ванна, у Польшчы часцей душ. У мяне ёсць ванна. Не прымаць ванну, бо гэта вада. Канешне ж, праць пралку толькі калі яна цалкам забітая. Канешне ж, там пакупаць мінімальна прадуктаў і больш тых, якіх гатаваць, а не гатовых, таму што гэта танней. А яшчэ магу параіць рынкі, гэта афігенска. Вось ёсць такія рынкі, якія прям падобныя на камаровачку. А, ёсць такія? Да. І пра Алімпію? Бо я ведаю, што многія на Алімпію ездзяць. Там, дзе вятрачнай, за вятрачнай. Вось, мы нават набылі сумку з коламі, ўсё, мы ўжо просто абрыначніліся. Да, там насамрэч вялікі выбар, шмат што. Яйкі там даражэй не купляйце, у бедронцы танней, асабліва па зніжкам, але вялікая колькасць прадукту там насамрэч танней, гэта вельмі выгадна. І мы вось апошнія некалькі месяцаў, ну, мы ўжо некалькі разоў карацей, мы праязджаем, купляем там ежы, палову нядзелі я трачу на тое, каб нарыхтаваць зарыхтовак, і потым мы просто гэта ўсё размарожваем, там дзецям яшчэ паесці і так далей. То бок гэта можна. Але я магу далей пайсці. Я магу сказаць, што можна мець 4 рэчы. Праўда. Ну, я не кажу пра бялізну, я кажу пра рэчы, да? А у мяне 2 байкі, 2 штаноў. Цудоўна, галоўнае, каб было пасцірана. Можна пагаліцца пад 0,3. Я пагалілася ў снежні, я не была са снежня ў цырульні, а гэта яшчэ мінус шампунь, не патрэбен бальзам, мінус фен, то бок электрычнасць, гляньце, якая эканомія. Можна не рабіць манікюр, можна не фарбавацца. Я з Беларусі не рабіла, дарэчы. Не фарбавацца, не рабіць брові, не жыць. Мне хочется сказаць, да можна не жыць. Ну, можна гэта ўсё не рабіць і потым атрымліваць гіфкі вы мужчына или женщина, да, і абразы, да. Я прынцыпова скажу, тоўсты, жирны, мерзкі квір. Супер. Просто солідарнасць беларуская прэс гэтага камента. Але тады, ну, типа, а што застанецца? Не, безумоўна, варта там гэты час не хадзіць, напрыклад, у рэстараны, што мы пайшлі 8 сакавіка, прызнаюся, беларускі бар крафтавага піва White Crow, вельмі рэкамендую, беларусікі. Вось, ну, вось, да, схадзілі, таму што, да, 1 раз за 3 месяцы, як бы, дазволілі сабе. Канешне, не хадзіць некуды, не замаўляць ежу. Ну, то бок, можна купляць больш танныя сродкі бытавой хіміі, там, гігіены і так далей. Можна вельмі шмат у чым скараціць. Я гэта зрабіла ўсё настолькі па максімуму, што я за студзень выйшла 4 разы далей, чым маё аседле. Вось калі я гэта асэнсавала, я падумала, што, ну, яшчэ месяца 3, і, ў прынцыпе, можна пасыпаць зямелькай мяне. Ну, типа, ну, окей. Я выйшла 2 разы на тэрапеўтычную групу, якую вязалася дагэтуль, якая ўжо дагэтуль так здарылася, прабачце, калялска была аплочана. І 2 разы на запіс падкастаў, якія мы записываем жонкай. Можете паслухаць, называецца «Хто зверху». Вось. Все, калі я зразумела, што я 4 разы выйшла далей, чым аседле, ну, типа, я не хадзіла сустракацца, я не магла нават выйсці на каву з людзьмі, не ў кавярню, канешне, каб не траціць грошы, можна дома заварыць каву і выйсці з кубкам сваім, да? Нават не сустракалася з людзьмі. Ну, я адчула, як на мне, я перастала хацець проста ўсяго. Я ўжо не кажу пра вандроўкі, божух, на якія вандроўкі, канешне ж, не да гэтага. Я перастала хацець абсалютна, ну, ўсё. Мне не радавала нічога. І я ведаю, што ў такім стане зараз вельмі шмат людзей. І калі з гэтым нічога не рабіць, то вынік будзе толькі адзін. Тады, ну, типа, і жыць не хочацца. І гэта праўда. Я не буду саромецца, я буду казаць, што мне былі думкі пра самагубства, таму што я просто не разумела, а што я магу яшчэ зрабіць. Мне рэальна было адчуванне, што я зрабіла ўсё, што магла, і яно не працуе. Так, я разумею, што я гэтага не зраблю, таму што у мяне, не ведаю, павышаная, не павышаная, але ёсць адказнасць з маё мацярынства. І перад блізкімі, і жонку сваю кахаю, ну, і сям'ю, і сябровак, сяброў. Але, тым не менш, я ведаю, што шмат людзей пра гэта думаюць, на жаль. І у мяне вялікая просьба, калі ласка, не заставайцеся з гэтым сам на сам, таму што я ўпэўнена, што ёсць хаця б адзін ці адна чалавек у гэтым свеце, хто гатовы пра гэта пагаварыць.
і варта звяртацца, варта просто часам напісаць. Дарэчы, вельмі класны прыклад, я, на жаль, не запомніла імя, просто мяне тэгнулі, мабыць, мы ў сябрах з гэтым чалавекам, але я заўважыла, чалавек, я нават не запомніла, якой краіне, не тут недзе далей. Беларус пераехаў спецыяльна тую краіну, дзе лягчэй легалізавацца, таму што заканчваецца паспарт гэтылей, ну, але гэта не Польшча. І ён прасіў $340 на хостел і шукаў працу. І ён прям кожны дзень пісаў у Фейсбуку, калі ласка, і ён так і пісаў: я ніхто і зваць мяне ніяк. Я просто вас прошу, калі ласка, дапамажыце, і вось што я магу рабіць, калі ласка, калі у вас ёсць праца, я там гатовы, і так далей. Ён пісаў кожны дзень. І потым я ўжо сама за яго пачала перажываць, таму што, ну, ён кажа: ўсё, у мяне хостел заканчваецца, просто заўтра пойду на вуліцу, я вярну калі-небудзь гэтыя грошы. Я ўпэўнена, што я таксама вярну, калі ужо я іх не патраціла раней, але ладно. Таму што я таксама данаціла. О, толькі я пра гэта не пісала, мабыць, трэба кожны скрын кідаць. Дык вось, і ён знайшоў гэтыя грошы. Яму перавялі грошы, ён напісаў прям тэгну імя, дзякуй вялікі, і ён піша кожны дзень. Вось, чалавек, які не публічны, якога ніхто не ведае, але ён задаўся мэтай, ён разумее, што зараз гэта, ну, адзіны варыянт, чым ехаць, напрыклад, яшчэ раз пераязджаць, да, у другую краіну. І спрацавала, то бок чалавек ведаў, чаго ён хацеў, ён прасіў кожны дзень. І прыйшло. Пра газлайтынг я не дагаварыла. Газлайтынг — гэта вось калі цябе прымушаюць думаць, што ты як бы ненармальная. Вельмі важна чуць розныя меркаванні. Калі вы раптам адчуваеце, што вас пераконваюць у нечым наконт вас, паспрабуйце знайсці іншае меркаванне просто хаця б для, ну, як бы для балансу, да. І я вось зразумела, што варта. У мяне была гісторыя, у мяне не было ніколі панічных атак, я вельмі добра ведаю, што гэта такое па розным блізкім людзям, але ў мяне не было, але да, мне здалося, што вось яно, пры тым, што я вельмі добра ведаю, як вярнуць сябе ў цела, вось гэтае практыкаванне і так далей, я не смогла. Я рэальна просто сидзела, я разумею, што задыхалася, гэта было так крыўдна, таму што я была адна дома, а гэта катастрафічна рэдкая сітуацыя, калі я адна дома, тому што заўсёды дома хто-небудзь есть. Я была адна дома, і замест таго, каб, не ведаю, што-небудзь зрабіць, адпачнуць, паваляцца на ложку, я чамусьці адкрыла зноў Facebook. І я разумею, што ўсё, я не магу вярнуць вось дыханне ў норму, як бы мае практыка. Я разумею, што мне проста патрэбен чалавек. Я напісала у фем-чат. Ой, оказывается, там можна атрымаць падтрымку, прыкіньце, суполкі яны працуюць. Я просто напісала: калі нехта онлайн, калі ласка, мне вельмі патрэбна дапамога, не больш чым 10 хвілін пазваніце. Я прынцыпова не пісала асабіста, таму што калі нехта з блізкіх заняты, а яны будуць, ну, вось, open space вольна. Ну, праз 20 секунд мне пазваніла якраз сяброўка. Мне просто трэба было паговорыць. Я кажу: просто пагавары са мной. Просто скажы мне, вось, што ты думаеш, увогуле, што адбываецца, гэтак далей. Калі ласка, звяртайцеся па розныя меркаванні, просто таму што калі ты бачыш толькі адно, ну, у цябе не будзе варыянтаў, акрамя як пачаць у гэта верыць. Наста, нам, на жаль, трэба заканчваць. Мой праўдалюбімы камент быў пра тое, што ты наважылася папрасіць пра дапамогу на беларускай мове. Гэта проста ж, ну, увогуле. Я не ведаю, як адрэагаваць. Ну, дарэчы, у перапісцы з гэтым чалавекам, якраз гэты чалавекам, мне падалося, што гэты чалавек якраз вельмі мае права прасіць пра дапамогу, і я буду вельмі рада, калі яна гэта зробіць. А што да мовы, ну, типа, ну, выбачацца за тое, што я беларуска, размаўляю з нараджэння майго на беларускай мове, і з нараджэння дзяцей я размаўляю з імі на беларускай мове, нягледзячы на тое, што я з жонкай і сяброўкамі магу размаўляць па-руску. Ну, як бы, ну, вам прыйдзецца з гэтым жыць, што вось так вось лесбійка, якая просіць дапамогу, актывістка, якую вы не хочаце прызнаваць, дзеянне, якое вы не хочаце прызнаваць, якая не зарабляе на тэме палізняволеных, гаворыць па-беларуску, вось так мы живем. Спасибо, Настя, огромное за все, что она делает, и за то, что она поднимает такие важные темы. Мабыць, таму існуе групавая псіхатэрапія. Кожны спачатку думае, што ён адзіны ў свеце, пакуль не сустрэнеш такіх самых. Вельмі добрая справа, трэба больш казаць аб тых, каму патрэбна дапамога. Людзі будуць чуць і ведаць, магчыма, нейкую працу змогуць падказаць. Так, яшчэ я сказала пра Дар'ю Афанасьеву, і яшчэ хочу вельмі сказаць, вельмі папрошу далучыць. У інстаграме аккаунт называецца Help Dasha. Гэта беларуска, у якой дачка хворая на онка. Яны зараз тэрмінова збіраюць грошы, і трошку вось трэба папушыць гэтую тэму. Таму, калі ласка, можна мне не данаціць. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Наста. Дзякуй. Я нагадаю, сябры, што нашай госці сёння была Наста Базар, фем-актывістка, гендерная экспертка. Для вас працавала Маша Калеснікава. Добрага дня. Праваабаронца году. Прабачце. Прабачце, так, праваабаронца года.